31 жніўня 2014 году прайшло святкаванне стагоддзя з дня нараджэння Чэслава Сіповіча, вернага сына Беларусі і руплівага грэка-каталіцкага біскупа. Wielkiej radością my na tym świętym miejscu, katolickie pielgrzymy z władykam Milanem, z dopomożnym biskupem z Preszowa, ze Słowakii, zaczniemy świadkowanie akafistu w honor Matki Bożej. To malitwa, jaką często czytał biskup Czesław Sipowicz. Akafist oznacza malitwę, jakoś powiem, stoja tam u praskwilu, a proszę was kapystali. Святкаванне юбілею адбывалася ў Друі. Менавіта ў Друі, у кляштары айцоў-мар'янаў, распачаў шлях служэння Богу малады Чэслаў. Друя сталася рэлігійным цэнтрам. В яе сценах сабраліся шмат якія дзеячы беларускага каталіцкага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя. Паэт беларускі Вінцук Адважны, Язэп Германович, айцец, непасрэдны выхаваўца Чэслава Сіповіча. Это таксама айцец Андрэй Цікота, будучы генерал ордэна Марыянаў. Гэта таксама і айцец Фабіян Абрантовіч, вядомы пазней місіянер. Гэта плеяда айцоў, якая выхавала у сваіх сценах добрых католікаў, развітых асобаў і таксама беларускіх патрыётаў. Радзінны дом Чэслава Сіповіча знаходзіцца ў вёсцы Дзедзінка. У гэтай вёсцы ён нарадзіўся і жыў разам са сваёй сям'ёй. Непадалёку ад Дзедзінкі знаходзіцца вёска Ідолта. У мясцовы касцёл да канца жыцця хадзілі бацькі і родныя біскупа Чэслава. Могу лишь его своим земляком, и для меня это особисто великий гонор і приклад, бо з тижем вийшов чоловік, який так само на своїх плечах нес відказність за дорогу служіння. Ён выхоўваўся ў лацінскай традыцыі, у традыцыі заходняй царквы, але ў 1938 годзе, калі яму не далі магчымасць працягнуць сваё навучанне ў Віленскім універсітэце і адкрылася перад ім магчымасць закончыць сваё навучанне ў Рыме, ён пасля працяглых малітваў, таксама роздумаў, вырашыў прысвяціць сваё жыццё служэнню, аб'яднанню цэркваў, служэнню аднаўлення гэтай еднасці царкоўнай, і дзеля гэтага выбраў усходні візантыйскі абрад. Рыхтуючыся да святкавання, грэка-каталіцкія пілігрымы адшукалі могілкі, дзе пахаваныя бацькі і родныя Чэслава Сіповіча. Дзеля ўшанавання памяці біскупа і яго родных тут паставілі новыя помнікі і адслужылі паніхіду. Успокой, Господу помолимся. Господи, милуйся. Zasługu Bożego biskupa Czesława i zasługał Bożych, jakie tu spoczywają Wincenta, Jadwigi, Feliksy, Алени, Амели, Франчишка, и как им были отпущены все их неправины вольными, ж вольные. Отец владыка Чеслав, когда тут был, он видел в своей семье веру жить. Это не была теория, это была, знаете, жизнь этих его родителей, Винцента и Ядвиги. Только там покликания развращают, где видят
ребята видят веру и любовь своих родителей. Магіла Чэслава Сіповіча знаходзіцца ў Лондоне, дзе ён пражыў большую частку свайго жыцця. Менавіта тут ён праводзіў пастырскае служэнне беларускім эмігрантам. Чэслаў Сіповіч узначальваў беларускую каталіцкую місію ў Лондоне. Яна працавала дзеля пашырэння Евангелля сярод тых беларусаў, якія уехалі ў свой час, у цяжкі час у Вялікую Брытанію. Ён супрацоўнічаў з часопісам «Божы шлях», ён супрацоўнічаў, даслаў свае допісы ў шмат якія таксама некаталіцкія эмігранцкія выданні беларускія, дзе таксама шырыў валадарства Божае, Евангелля і любоў да бацькаўшчыны. Евангелля і любоў да бацькаўшчыны Чэслаў Сіповіч прапаведаваў у беларускім рэлігійна-культурным цэнтры «Мар'ян Хаус». У гэтым цэнтры ён заснаваў бібліятэку імя Францішка Скарыны. У 1960 годзе Чэслава Сіповіча высвячаюць у Рыме на біскупа. Ён стаў першым беларускім уніяцкім біскупам пасля перарыву ў амаль 2 стагоддзі. Ужо як біскуп уладыка Чэслаў Сіповіч удзельнічаў у паседжаннях Другога Ватыканскага сабора. Этой вялікай падзеі для каталіцкай царквы ўсяго свету. Ён быў адзіным беларускім біскупам на гэтым саборы. Это вельмі радасна, то, што менавіта біскуп, і для мяне радасна, што гэта біскуп усходняга абраду, ён прымаў удзел як адзіны беларускі біскуп у гэтым вялікім форуме паўсюднай царквы. Ён прымаў удзел ва ўсіх паседжаннях пленарных гэтага сабору і таксама падрыхтоўваў у камісіях сабора, падрыхтоўваў дакументы, у якім царква яшчэ раз звярнула увагу на багацце хрысціянскага ўсходу. Вось як ён узгадвае адкрыццё сабору. Калі рухнула хваля біскупаў на плошчу Святога Пятра, дык сапраўды, у сэрцах адчулася хвіліна незвычайная. Хацеў маліцца, але было цяжка. Думкі то рассыпаліся, то канцэнтраваліся на рэальна перажытай тайне. Дзе 2 або 3 збяруцца ў імя маё, там і я ёсць з вамі. Я вельми узрушений запрошением узначалить эту Евхаристию у гэтым особливым месте, ушановуючи память одного з наших отцов веры, біскупа Чэслава Сіповіча. Сьогодні он присутний на этой земле, где можно публично молиться, где будуются святыни и поустают кляшторы, и где быть белорусским католиком не является больше суперечностью, приносим для большинства. И он, який не народился греко-католиком, стал греко-католиком, у переконании, что так мог легче служить своему народу. Біскуп Чэслаў Сіповіч да апошняй хвіліны служыў свайму народу. Ён надышоў да вечнасці у дзень юбілею 10-годдзя заснаванай ім бібліятэкі, пакідаючы нам запавет вернасці і любові да Бога і бацькаўшчыны. Дорогие сородичи-белорусы, жадаю и вам переслать привет и сказать, что с ласки Божией я, ваш брат и бискуп, приймаю дейный удел у Экуменичном соборе Ватиканским другим. Але помните, дорогие сородичи, где б ваш бискуп не был, что б он не робил,
Ён заўсёды помніць аб усіх патрэбах сваёй краіны. Ён помніць аб сваёй бацькаўшчыне Беларусі. Яго заданнем ёсць, так як і заданнем кожнага біскупа, каб сапраўды чэсць Божая на свеце, справядлівасць Божая для ўсіх народаў узрастала. Жадаю вам ад цэлага сэрца усяго найлепшага. Пахвалёны Езус Христус.